Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Мы зараз будзем размаўляць пра, я не ведаю, як гэта сказаць, дыназаўраў у пэўным сэнсе сучаснага нашага свету, пра музеі, пра музейных супрацоўнікаў, а таксама пра пэўны кампраміс паміж працай і грамадзянскай пазіцыяй, пра той час, калі гэты кампраміс робіцца невыносным, а распавядзе нам пра гэта ўсё усходазнаўца і як ён сябе называе, я не ведаю, не называе, але назваў прынамсі адзін раз экскурсавод, стендапер і спікер Мікіта Моніч, які тыдзень таму звольніўся з Нацыянальнага мастацкага музея і, як кажуць, прычынай гэтага звальнення быў дзёрзкі верш, апублікаваны ў Фейсбуку. Прывітанне, Мікіта. Прывітанне. Адкуль увогуле гэта азначэнне экскурсавод, стендапер і спікер? Ці можна зараз быць экскурсаводам і не быць стендаперам, напрыклад? Слухай, давай пачнем з канца. Мне вельмі не падабаецца заўсёды пра спікера, бо спікер, гэта такое слово, гэта гадзенькае такое. Пры гэтым асабліва ці мажліва быць экскурсаводам і не быць спікерам, но толькі калі, я не ведаю, ты пісьмовы экскурсавод. Экскурсавод азбукай Брайля, да. Напрыклад. Так, ці петрогліф выбіваеш, тут быў Вася. А вось пра тое, што экскурсавод і стендапер, гэта хутчэй з-за таго, што наш з табой вось час выпадае на эпоху, калі прафесія экскурсавода змяняецца. Яна павінна была б ужо змяніцца пэўны тэрмін таму, але ўсё ж такі музеі гэта такія месцы трошку па-за часам, і яшчэ некаторы, 20 год таму назад, экскурс і раней да гэтага дзесяцігоддзямі экскурсавод быў тым, хто мае інфармацыю і можа ёю падзяліцца. І вось ты прыходзіў у музей ці куды-небудзь, ты нічога пра гэта не ведаеш, і у цябе няма магчымасці з лёгкасцю знайсці гэту інфармацыю. І тут прыходзіць экскурсавод і такі: глядзі, вось гэты дзядзька намаляваў, нарадзіўся тады, быў такі, хацеў сказаць вось гэта. А зараз у нас ёсць у кішэні у кожнага вось усе коцікі сусвету, ўсё апорна і ўсе кніжкі, і ўся інфармацыя пра мастакоў, і Google Art Project, і радыё Арзамас, і выдатны праект беларускі ВІР, забойца Арзамаса, як спадзяюся, не забойца, а канкурэнт. Перадзел тэрыторыі, да, на нашых вачах ажыццяўляецца. Вось. І ты можаш все гэта пагугліць. І таму атрымліваецца, што неабходнасць у экскурсаводзе, як і менавіта ў крыніцы дадзеных, вось фактаў, датаў і гэтак далей, ужо змяншаецца, моцна зменшылася. Ідзе толькі інерцыя. А ў чым застаецца патрэба? Дык гэта ў пасярэднічестве як мінімум эмацыйнага кшталту. Каб чалавек змог дастаць з гэтага візуальнага аб'екту, з карціны пэўнай, са скульптуры, яшчэ з чагосьці, тое, што ён можа адчуць за дапамогай гэтага аб'екту. І тут экскурсавод патрэбны, мне падаецца, на пэўным этапе. Некалькі ўзроўняў успрымання. Адна справа — гэта даведацца. І тут мы не можам, ні я, ні Мікіта, ніхто ўжо зараз не можа канкураваць з інтэрнэтам, даступным кожнаму праз мабільны тэлефон. Адбываецца такая дэвальвацыя эрудыцыі чалавечай, таму што ёсць доступ наўпрост да большых дадзеных. Але ёсць яшчэ, я не ведаю, адчуць, і ёсць яшчэ зразумець, мне здаецца. І вось тут без экскурсавода бывае складана. Але пры гэтым галоўная мэта экскурсавода стаць непатрэбным. Атрымліваецца, праз пэўную практыку сумесную аналізу спажывання твораў мастацтва дайсці да моманту, калі экскурсант зразумеў: а вось як гэта робіцца так, чакай, вось я зараз пайду і паспрабую сам. Таму што калі вы любіце беларускіх экспрэсіяністаў, напрыклад, і вы трапляеце, і вы ведаеце іх, і вы трапляеце адмыслова, рацыянальна на выставу тэматычную якую-то, вам не патрэбны экскурсавод, вы ўсё добра разумееце. А экскурсавод можа толькі вас расчараваць у тым, што, слухайце, каго, што мне тут распавядаеце?
А ці часта, калі вы дарэчы, прабач, Мікіта, з табой спрачаюцца, калі ты вядзеш экскурсіі? Вось гэта вось, што вы мне распавядаеце, я ж ведаю, што ўсё іначай. Гэты чалавек не то думаў, калі пісаў гэтую карціну там і гэтак далей. Такое часам адбываецца, гэта заўсёды цікава. Часам мне прылятае, натуральна, за несур'ёзнасць, часам мне прылятае за слэнг, часам мне прылятае, напрыклад, як вы можаце займацца гэтай справай вось так, калі ў нашым горадзе існуе, ну і далей ідзе якое-то імя ці прозвішча іншага экскурсавода, які у разуменні гэтага вось чалавека, гэта экскурсанта, сапраўдны чалавек і прафесіянал, а я тут клоун які-то. Гэта вельмі цікава. Пры гэтым гэта часам бывае вельмі карысна, таму што, ну, заносіць, і можна і памыліцца, і можна забыцца пра тое, што ты штосьці прыдумаў і ўжо думаеш, што гэта так і ёсць. Але гэта не вельмі частая штука, бо вялікі адсотак тых экскурсіяў, лекцыяў, што я раблю пра мастацтва і культуру ўсходняй Азіі. Спецыялістаў у гэтай сферы амаль няма, да? Ну, прынамсі, сярод аўдыторыі. Ці можна сказаць, што ёсць зараз нейкі разлом у музейнай, у экскурсійнай справе паміж старым пакаленнем і новым, паміж акадэмічным нейкім стылем, да, і стылем сучасным? Ну, умоўна кажучы, нейкі класічны экскурсавод і стендапер, да, на нейкіх вось іншых супрацьлеглых баках такой своеасаблівай лінейкі. Хутчэй можна казаць, што калі мы кажам пра Беларусь, пра Менск, што ў пэўнай ступені ёсць вялікі кадравы голад і ёсць выпадзенне сярэдзіны. У нас ёсць спецыялісты старой школы, якія самаадданна служаць гэтай справе ўсё жыццё. Я тут трошачкі буду змешваць два моманты. Экскурсавод, не толькі экскурсаводы, ўсё ж такі всю музейную справу, музейшчыкі. Вось ёсць дыназаўры, якія сыходзяць, якія яшчэ застаюцца, але сыходзяць ужо па біялагічным узроставым нагодам. І ёсць пэўная порасль якая-то моладзі, але калі я добра разумею, тых, хто яшчэ не страціў імпэт, тых, хто ўжо існуе ў зусім іншым цифравым сусвеце. А вось пасярэдзіне няма тых прафесіяналаў, на якіх гэта павінна ўсё трымацца. Вось 40-50гадовых тых, хто павінен быць зараз хэдлайнерамі, тых, хто павінен быць зараз увогуле, пакуль вярхі ўжо не могуць, а нізы яшчэ не могуць, вось гэтая сярэдзіна, яна выбітая. І мне падаецца, што гэта вялікая складанасць і вялікая праблема зараз сучаснай музейнай справы. Калі буду хацець задаць пытанне, я буду падымаць руку, таму што Мікіта сапраўды круты экскурсавод, а перабіць экскурсавода крутога — это не так сабе. Ну, у Зуме ёсць такая нават опцыя падняць руку. Ну да, магчыма, нам не спатрэбіцца. То бок, вось глядзі, гэтыя дыназаўры, умоўна кажучы, да, хаця я і цябе, як музейнага супрацоўніка, адношу, калі шчыра, да дыназаўраў. Просто ты такі мадэрновы дыназаўр, сучасны, да? Вось, атрымліваецца, яны не пакінулі нейкае пакаленне сваіх вучняў. То бок гэтыя 40-45гадовыя прафесіяналы, больш акадэмічныя, вось яны, гэта вучні гэтых вось таго пакалення, якое сыходзіць. Вось тут правал нейкі, да? Ёсць маладыя і сучасныя, ёсць як бы носьбіты традыцый, да, паміж імі нікога. А мне падаецца, што хутчэй за ўсё проста сярэдняя гэтая частка, якой не стае часам, яны паспелі расчаравацца і сысці з прафесіі. Іх маладосць прыпала на якраз неспакойныя 90-е, на 2000-е, да, і якія, мабыць, былі паўны надзей, але яны сутыкнуліся
часам не з той рэчаіснасцю, не з той пазіцыі дзяржавы. Яны сутыкнуліся з сітуацыяй, што ўзначальваюць інстытуцыі не тыя дыназаўры і не яны самі, як лагічна было б, а людзі, якія зусім па-іншаму глядзяць на пытанне развіцця і падтрымкі існуючага стана. І таму амбіцыйныя 30гадовыя сышлі, куды хтосьці з'ехаў, хтосьці пайшоў у асабістыя якія-то справы, хтосьці ўвогуле яшчэ дзесьці, і атрымаўся, што вось іх няма. Пачалі да нас прыходзіць каментары. Першы каментар. Марыя Глянцевіч піша, што вы, Мікіта, выдатны экскурсавод і лектар, вельмі здорава, пашырае межы, але не навязвае меркаванні. Дзякуй. Другі каментар з твітара. Паважаны спадар Моніч, як мяркуеце, калі зменіцца дырэктар мастацкага музея? Ёсць меркаванне наконт таго, калі зменіцца дырэктар мастацкага музея? Калі мы якраз загаварылі крыху пра тых, хто кіруе сферай. Владимир Иванович узначальвае, гэта вельмі вопытны чалавек. Ён узначальвае нашу інстытуцыю з 98-го года. У яго ёсць мара, і ён да яе ідзе. І зараз яна ўжо ажыццяўляецца. Гэта пабудова музейнага квартала. Гэта вялікая, вельмі адказная, вельмі нужная музею справа, якую цяжка зрабіць. І я так разумею, што ён шмат чым ахвяраваў у музейнай справе, каб гэта зрабіць. Прыклаў неверагодную колькасць намаганняў, і гэта такая ягоная, справа жыцця. Таму я так разумею, па-першае, што не раней, чым ён гэта зробіць, бо каней на пераправе, як гэта, я не ведаю, будзе па-беларуску, не мяняюць і гэтак далей. І па-другое, я так разумею, пытанне толькі ў тым, паспее ён ці не паспее, бо ўвогуле будова у культуры гэта такая штука вельмі доўгая. Магу параўнаць з тым, што музейную прыбудову зараз, якая ў нас ёсць, там, дзе вось месціцца калекцыя беларускага мастацтва, усходняга мастацтва, усе будавалі з 86 па 2006, 20 гадоў. А нашы зараз музейны квартал, яго будуюць усяго гадоў 5, мне падаецца, 4 ці 5. Таму там запас ёсць, і паглядзім, колькі гэта будзе доўжыцца. Вось такім чынам зробіць гэта, і пойдзе ўжо з такім пачуццём таго, што зрабіў усё. Я, дарэчы, спадзяюся, што якраз такі музейны квартал, прынамсі, ён дабудаваць паспее, і гэта будзе зроблена. Таму што гэта сапраўды такая абсалютна вялікая і значная справа, як заўважыў Мікіта, справа жыцця. Вельмі дрэнна і з майго боку было б, і я думаю, з боку нашых слухачоў, гледачоў, зычыць чалавеку, каб справа яго жыцця, справу, якую ён сваё жыццё ўкладае, не здзейснілася нейкім чынам. Таму я ўсё ж такі зычу, каб ён музейны квартал дабудаваў. Вось, але мне ўвогуле цікава, чаму людзі пытаюцца, адкуль паўстала гэтае пытанне, калі сыдзе Пракапцоў. Збоку мне здаецца, што ён якраз той самы чалавек, які мусіць узначальваць музей. Ён так выглядае, як чалавек, які мусіць узначальваць музей. Ён у тым узросце, у якім, мне здаецца, вось досвед, баланс досведа і ўзросту, у якім чалавек мусіць узначальваць музей. Але ўсё ж такі ён людзей нейкім чынам не задавальняе. Вось ёсць нешта, чым... цяпер-то ты можаш, мне здаецца, ўжо пасля звальнення сказаць, чым ўсё ж такі адна-дзве прычыны, чым Пракапцоў дрэнны кіраўнік Нацыянальнага мастацкага музея? Я шмат у чым не згодны з Владимиром Ивановичем, і мне падаецца, што ёсць насамрэч справы больш важная для музея нават, чым пабудова новых будынкаў. І я маю на ўвазе развіццё калекцыі, напрыклад, бо музей адне музея адрозніваецца адным
гэта калекцыі. У галерэі няма, у музея ёсць. Калекцыя маецца на ўвазе, што ёсць экспазіцыя і нешта па-за межамі экспазіцыі, больш чым экспазіцыя. У нашым выпадку гэта 30 000 адзінак захавання, з якіх толькі 3% дэманструюцца, і што зробіш? Я ўжо 7 год кажу пра гэтыя 3%, гэта натуральна не палітычны жарт. І калі мы дабудуем музейны квартал, гэта дазволіць нам дэманстраваць не 3%, а 4%. І гэта вельмі добра дэманструе, што экспазіцыя гэта важна, але калекцыя заўсёды больш. Што ж, мне здаецца, што цяпер усе абсалютна зацікаўленыя ў тым, каб як мага хутчэй дабудаваўся музейны квартал. Вось да жніўня наўрад ці, канешне, паспеюць, але былі ідэі запусціць першую лінію яшчэ да 3 ліпеня, як заўсёды, святочная дата, але не атрымалася, перанеслі на больш позні тэрмін, не ведаю калі. Таму мне падаецца, што вельмі неабходна было больш развіваць калекцыю і беларускага не толькі сучаснага, але і старажытнага, і закупаць тыя артефакты, якія там па 6-8 год чакаюць гэтага, каб ужо адобрана, ужо добра, музей хоча набыць гэта, і 8 год чалавек чакае, каб у яго набылі гэты артефакт старажытны, там, якіх-то стагоддзяў. Я, як чалавек, які займаўся азіяцкім мастацтвам і як больш-менш усходазнаўца, канешне, хацеў бы, каб набываліся ўсходнія рэчы, бо яны часам трапляюцца на нашым такім маленечкім рынку, таму іх няшмат, але часам трапляюцца сапраўдныя перлы, сапраўдныя жамчужыны за пад'ёмныя грошы, але іх не набываюць. Што зробіш? Заходнееўрапейскае мастацтва у нас рэпрэзентатыўная, але не вельмі багатая калекцыя. Добра было б, каб штосьці набывалася. Гэтага таксама не робіцца. Таму я не згодны, як музейшчык, які любіць музей, з тым, як да гэтага ставіліся, як ставіліся да навукі. Дарэчы, мы падышлі да музея ушчыльную, да? І вось тут у мяне цэлы блок пытанняў. Першае, это, канешне, як выглядаюць гэтыя самыя музейныя сутарэнні. Да? Вось гэтая калекцыя схаваная недзе у нетрах там, да? Гэта што? Гэта такія сцелажы бясконцыя, да? Палічкі, Залежыць ад тыпу калекцыі. Напрыклад, вось усходняй калекцыі у нас прыкладная. Таму там усё паліцы, шафы, і ўсё там напіхана так, што ўжо тут трашчыць амаль. Там побач які-нибудь слон стаіць, побач якая-нибудь там, я не ведаю, што шмат пакункаў і шафаў. Такі вялікі склад, карацей. Так, вялікі склад. Іншая справа, што на гэтым складзе ўсё вельмі добра ўпарадкавана, ўсё зразумела, на якой палічцы што стаіць, кантралюецца тэмпература, кантралюецца вільготнасць, гэта за вялікімі дзвярыма і гэтак далей. Там ёсць гэтае сховішча больш вялікі па памеры, таму што, напрыклад, там скульптура. І там бывае скульптура і каменная, і гліняная, і жалезная, шмат якая. Канешне, там больш прасторы, як мінімум для таго, каб гэта ўсё варушыць, даставаць, ставіць. Там вялікія паліцы адкрытыя. Ёсць сховішча графікі, ёсць сховішча розных калекцыяў жывапісу. Тады гэта сцелажы, часам якія такі выязджаюць вялікія жалезныя, часам драўляныя, яшчэ дзе гэта таксама там плечакам трэба часам запіхваць. Ёсць вялікая колькасць сховішчаў, таму што ў гэтых сховішчах павінна захоўвацца 97%. Пасля ёсць яшчэ рэстаўрацыйныя майстэрні, якіх таксама ці то дзюжына, ці то 15, дзесьці так, нават больш, мабыць. І музей гэта горад у горадзе. Такі казачны замак. Мне ўсё ж такі гэта больш з айсбергам такім выклікае асацыяцыі, да, дзе невялікая частка. Зверху бачны кавалачак, і пасля там яшчэ цемра. Як яно працаваць у гэтым асяроддзі, да? З чаго складаецца дзень навуковага супрацоўніка музея?
я не ведаю, можна нават так тыповы дзень нейкі, а якой гадзіне ты прыходзіш і Э, што робіш, я не ведаю, пераходзіш ад карціны да карціны, так, што тут новенькага ў нас? Ну, па-першае, працоўны дзень у музея з 9 гадзін раніцы, ну, там залежыць ад службы, хтосьці раней, хтосьці пазней прыходзіць. Давай тады такі дзень апішу. Калі ты дзяжурны, варта, калі ў цябе, ты павінен адчыніць музей, пасля зачыніць. Ты Раз там на сам месяц сваімі рукамі адчыняў гэтыя дзверы, да? так, вялікую колькасць разоў. Ну, не ўваходная, але ты прыходзіш, там ужо ёсць пэўная колькасць людзей, як мінімум ахова, якая 24/7 заўсёды прысутнічае. Ты вітаешься, ты бярэш патрэбныя ключыкі і пачынаеш ісці праз дзверы, адчыняючы гэтыя дзверы. Разам з табой ідуць наглядальніцы, вось гэтыя выдатныя жанчыны, якія праводзяць больш за ўсіх увогуле ў сусвеце часу разам з мастацтвам. Таму што нават навуковы супрацоўнік, ён там працуе ў сябе на камп'ютары ці прыходзіць у залу штосьці глядзіць, але ён не праводзіць 8-10 гадзін на дзень у гэтай зале. І пра цэлы шэраг цікавых ідэяў і якіх-то момантаў, дробязяў, якія пасля выкарыстоўваў у экскурсіях, я даведваўся нават не з кніжак, не ад сваіх калегаў навукоўцаў, а ад вось гэтых наглядальніц, якія казалі: а вы бачылі, што вось тут гэтае? І ты такі: вау, клёва, дзякуй вялікі, і пасля выкарыстоўваеш гэта. І вось вы з імі заходзіце, ты адчыняеш дзверы, ты глядзіш, каб все вісела на сваіх месцах, нічога там, все святло, каб зажыгалася, ты глядзіш, ці працуе добра сістэма вентыляцыі, і праходзячы па залах, усё адчыняеш. Наглядальніцы застаюцца там, ты вяртаешься ўніз, і ўсё добра, і праводзіш дзень. Што ты робіш? Штосьці чытаеш, п'еш каву, гатуешься да якіх-то новых экскурсіяў ці выстаў, калі ты ў хуткім часе будзеш курыраваць, і у цябе ёсць планы якой-то выставы. І часам ёсць якая-то, не ведаю, ты сядзіш у сябе ў пакойчыку, і табе тэлефануюць і кажуць: слухайце, тут вось у наведвальніка есть пытанне. І ты прыходзіш і кажаш: добрый дзень, што такое? Добрае ці дрэннае? Кажуць: добрае, так не спадабалася наша выстава. Ці кажуць: не, я тут прыйшоў, заплаціў, а мне, а там, а што? І дайце мне кнігу скаргаў. Добра, кажаш, окей, а мабыць, паразмаўляем яшчэ аб гэтым? Ну, там, так ці інакш, мабыць, даеш гэтую кнігу скаргаў. Ва ўсялякім выпадку прабягае дзень, ты там праводзіш якія-то экскурсіі і пасля зачыняеш усё гэта. І гэта таксама магічная штука, калі ўжо ўсе ж сышлі, і ты адзін у гэтых ужо такіх напаўцёмных пакоях, дзе ціха-ціха. Мне заўсёды падабаецца спяваць, таму што там акустыка неверагодная, а спяваць я не ўмею, но такая акустыка, што нават мой голас гучыць добра. Зачыняеш, выходзіш, усё, музей закрыты. То бок, у прынцыпе, праца такая даволі вольная, скажем так. Ну, за выключэннем вось гэтых фармальных момантаў адкрыць, закрыць нейкіх абавязковых, таксама стасункаў з людзьмі, але ў прынцыпе, ну, ты так узбагачаеш сябе. То бок, праца навуковага супрацоўніка ў тым, каб рабіцца больш крутым, дзеля таго, каб праводзіць больш класныя экскурсіі недзе там наперадзе. Ну, слухай, пры гэтым хапае сітуацыі ў рубрыцы «Сярыберы падхоплівай», калі трэба там за дзень-другі зрабіць вялікую колькасць усяго, ці калі ў апошні момант кажуць, што вось трэба зрабіць гэта. Ці, напрыклад, вось я рабіў некалькі год запар, удзельнічаў у падрыхтоўцы ночы музеяў. І вось першую ноч музеяў, якую мы рабілі цалкам самі, маленечкім такім гуртком, з маімі сябрамі, мы, самае цікавае, што ніхто ўжо з нас не працуе нацыянальным мастацкім. Юра Вытко сышоў, Лена Набароўская сышла, вось я ўжо сышоў. Мы правялі 2 месяцы без выходных увогуле. Гэта было 7 дзён на тыдзень. Мы фігачылі, і гэта быў зусім іншы тэрмін. Пры гэтым, ну,
6 вечара ты нікуды не сыходзіш, у цябе яшчэ там 2-3 гадзіны наперад. Ну гэта было вельмі цікава. Што я магу сказаць пра музейную працу? Яна неверагодна цікавая, і па цікавасцях розных людзей ёсць розная. Хтосьці будзе займацца навуковым пошукам, но я не навуковец, з мяне ён як благая куля з мяне навуковая, але у мяне ёсць вось экскурсійная штука, а хтосьці там корпаецца у паперках, у перакладах. Колькі разоў выкарыстоўвалі мае калегі, напрыклад, тое, што я там размаўляю па-французску ці па-іспанску, яны кажуць: слухай, тут я кніжку знайшоў, хачу зразумець, і вось я ім чытаў, перакладаў. Для мяне клёва, такі момантик, згубіў часу паўгадзіны, а для іх гэта маленечкі крок да маленечкага адкрыцця. Я думаю, што ты разумееш гэта, што такое навуковы пошук. Вось я хацеў запытацца, ці можна, мне здаецца, якраз музей гэта такое месца, дзе можна здзейсніць адкрыццё, разглядаючы экспанаты, шукаючы нешта, адкрыць нейкія новыя творы старых майстроў. Да? Ці можна у беларускіх, у нетрах нацыянальнага мастацкага музея зрабіць адкрыццё? Вось слухай, натуральна, з адной калекцыі. Можна зайсці ў залу сакральнага мастацтва Беларусі, там, дзе іконы, дзе каталіцкая скульптура стаіць, і вось толькі ў экспазіцыі, там, ці то 40-50 твораў, не больш, на ўсю залу. Вось я думаю, што там мінімум одна доктарская і мінімум 10 кандыдацкіх вісіць. І гэта мікраадсотак ад таго, што робіцца. Працягваецца праца па адкрыцці гэтых твораў, маецца на ўвазе рэстаўрацыйная праца. Іх жа сабіралі падчас экспедыцыяў ў 60-е, 70-е, 80-е гады. Іх збіралі, іх першапачаткова умацоўвалі рэстаўрацыйна і складалі ў сховішча на 20-30 год. І толькі зараз яны пачынаюць з'яўляцца. І вось бэтмен нашага горада Максім Осіпаў, дызайнер, мастак, вельмі добра казаў, што самыя лепшыя выставы у нацыянальным мастацкім гэта рэстаўрацыйныя выставы. Некалькі разоў на год вось адбываюцца яны. І гэта бамбічна, увогуле бамбічна. І з гэтым можна працаваць. Дагэтуль пэўная колькасць твораў у нас і ў рускай калекцыі, і ў западнаеўрапейскай калекцыі ідзе з шыльдачкай «Невядомы мастак такога стагоддзя». З той жа Азіі, зноўку, ніхто гэтым не займаецца, таму там можна таксама шэраг кандыдацкіх абараніць, і нават сапраўдных кандыдацкіх, з навуковым якім-то складнікам, а не проста кампіляцыі. Таму так, гэта месца навукі, патэнцыйнай навукі. Месца пошуку, прынамсі. Так, месца пошуку. Тут, дарэчы, мяне заўжды бянтэжыла, што ад нашых беларускіх навукоўцаў улады патрабуюць абавязкова нейкі вынік паказаць, быццам бы не разумеючы, што навуковец ён шукае і можа і не знайсці, у прынцыпе. Але спадзяюся, што там у сутарэннях музея ўсё ж такі, калі хто шукае, той знойдзе абавязкова. Пытанне яшчэ адно з сацыяльных сетак. Дарэчы, можна задаваць пытанні, пакуль мы яшчэ не скончылі, мы недзе яшчэ хвілінаў 5 будзем у эфіры. Мікіта, які ваш улюблёны беларускі мастак, ці ёсць яго твор у Нацыянальным музеі Беларусі? Мастацкім, верагодна. Што тычыцца калекцыі, то ёсць цэлы шэраг мастакоў, які мне вельмі падабаюцца. Калі казаць пра экспазіцыю, я вельмі люблю сучасных беларускіх мастакоў Анатолія Кузнецова. Кузнецов гэта космас увогуле. Гэта той момант, калі чалавек і можа ў акадэмічны малюнак, але робіць абстракцыю, і па гэтай абстракцыі добра бачна, наколькі ён разумны, адукаваны. Клёва. У нашай экспазіцыі гэта зараз такая фінальная кропка. У 4-й зале мастацтва 20-го стагоддзя ідзе такі вялікі трыптіх «Поліфанія». Я на індосведу сканчаю экскурсіі аглядныя. Абажаю. З беларускіх мастакоў... слухайце, я люблю Шагала, але гэта такі папсовы адказ, што не... Папса, да у вас, значит, таксама ёсць гэтае месца. То бок сказаць, што любіш Шагала, это
гэта як сказаць, што я люблю імпрэсіяністаў. Ну для музейнага супрацоўніка гэта як-то непрымальна, калі ты не працуеш у музеі імпрэсіяністаў. Так, напрыклад, я заўсёды, калі была магчымасць, уключаў свае экскурсіі на восеньскім салоне працы памёрлага, на жаль, Захара Кудзіна. Вось у нас ёсць адна яго праца і неверагодная клёвая. Ну гэта таксама абстракцыя. Ну давайте каго-небудзь такого класічнага больш. Хто? Хруцкі? Ну не, Хруцкі не, Басаў, Матвей Басаў. Матвей, Ізраіль Басаў. Гэта бомба. Цалкам бомба. Я спадзяюся, што дажыву да моманту, калі музей пачне зноў набываць ягоныя творы ў сям'і. Бо 6-7 набылі ў савецкі час яшчэ. Гэта быў скандал страшэнны. Там мастакі устроілі немаведама што музею. Але музей ўсё роўна купіў гэта. І з таго моманту нічога не адбылося. Была выстава, Каця Ізафатавая рабіла, неверагодна прыгожая выстава Ізраіля Басава, і ідзеш па ўсіх шыльдачках: маёмасць сям'і, маёмасць сям'і, маёмасць сям'і, маёмасць сям'і. Як гэта так? Ну гэта можна ў Пампіду вешаць у Парыжы, гэта можа вешаць у Стакгольме ў Модэрна Мюзет, і гэта ўсё будзе глядзецца лепей за шмат што там увогуле выстаўляецца. Вось. Мікіта, мушу спытацца, ці не шкадуеш ты, што страціў гэтую працу ў гэтым месцы? Ну і натуральна, я думаю, што калі ты публікаваў той самы верш у Фейсбуку, ты не мог не думаць пра тое, што можаш страціць працу. Ці ўсё ж такі спадзяваўся, што ў Беларусі ёсць права на выказванне думкі свабоднае і ніякіх санкцыяў не будзе ў дачыненні да цябе? Першае, я прыйшоў працаваць у музей па размеркаванні. То бок больш за 8 год я працаваў у ім, у мяне не было больш запісаў у трудавой кніжцы. Таму гэта моцна было. Гэта такі быў крок, калі я разумеў, што гэта можа адбыцца. Другое, я прыйшоў працаваць у музей ва многім дзеля таго, каб працаваць побач з маёй настаўніцай Аленай Сянкевіч, неверагоднай жанчынай. І яна сышла год назад з музея, таму вялікая, такі адзін з якароў, які быў, ён ужо быў страчаны. Трэцяе, я працую зараз з дзеткамі, я важу ім экскурсіі, і я спадзяюся працягваць гэта рабіць. Я не разумею, чаму я павінен кінуць гэта, калі ў мяне ёсць там 200 дзетак, якіх я магу прывязці ў музей і распавесці ім. І яны купяць квіткі, набыць, мы аплоцім все экскурсіі, ўсё будзе ок. Тое, што мне неабходна, гэта толькі адно — дазвол музея. Бо па кодэксу аб культуры па ўзгадненні з музеем гэта можна зрабіць. Я спадзяюся, што я атрымаю дазвол прыносіць грошы нацыянальнаму мастацкаму, прыводзіць у яго тых, хто улюбіцца ў яго, бо ён таго варты, і будзе хадзіць туды ўсё жыццё і прывядзе калі-небудзь сваіх дзяцей, калі яны ў іх будуць. Вось, таму нічога не скончваецца. Такі спадзеў. Я памятаю, недавно быў нейкі нават скандал з такой самапальнай экскурсіяй, які, як выявілася, ў нацыянальным мастацкім музеі праводзіць нельга, як і ў іншых музеях. Прынамсі, ёсць такое заканадаўства ў Беларусі вельмі цікавае. Ты спадзяешся, што музей не пакрыўдзіўся на цябе настолькі, што увогуле забароніць туды ўваходзіць, так? Не, ўжо спрабаваў, не забараняюць, і там засталіся людзі, якіх я люблю, якія мяне любяць, і ўвогуле я нагадаю, што Владзімир Іванович не хацеў мяне звальняць. У яго была іншая задача і не ім самім сфармуляваная. Але лёс склаўся так, што хрумсць і папалам. І вось мы зараз на другой палове, чаму б нам не паіснаваць з музеем ужо не ў якасці наймальнік, працоўны кадр, а два суб'екты, якія карысныя адзін аднаму. Мабыць, гэта гучыць вельмі амбіцыйна, но што рабіць?
Ну, наконт не хацеў звальняць, я табе тут веру і нават веру адміністрацыі музея. Калісьці мяне так звальнялі з журфака, дзе я выкладаў, і таксама ўсе казалі, што звальняць мяне ніхто не хоча. Ну, але звольнілі. Здараецца такое ў нашым жыцці, на жаль. Ты шкадуеш ты дагэтуль пра гэта. Да, калі ты кінуў шкадаваць. Ты разумееш, што калі я пра гэта згадваю дагэтуль, то я, ў прынцыпе, пра гэта шкадую. Хорошыя былі весёлыя часы, я адчуваў, што я знаходжуся на сваім месцы. Ну, але у цябе ёсць шанец ўсё ж такі працягваць супрацу з музеем у іншай якасці, і гэта вельмі і вельмі крута. Насамрэч, мы ўжо крыху перабіраем эфірны час. Яшчэ одно пытанне прыйшло да нас, як можна сваё дзіця, сваіх дзетак запісаць, я не ведаю, аддаць у гэтую твою групу, да, дзе, я так разумею, ты вучыш іх не просто любіць мастацтва, але і працаваць гідамі, правильно? Гэта курс на 9 экскурсіяў, які адбываецца з верасня па май, і з іх 8 адбываецца ці ў нацыянальна-мастацкім, ці ў яго філіяле. Гэта нешта асобнае, так? Што? Гэта нешта асобнае, так? Так. Гэта называецца «Дзеці ў музеі». Ёсць суполка ў ФБ, Фейсбуку, называется «Дети по-руску, дети в городе Минск». И там можна знайсці інфармацыю, трэба запісацца ў ліст чакання. Я працую з дзеткамі, пачынаючы з 9 год, бо з меншымі я не вельмі умею. Гэта там да калякаў-малякаў, да Ніборскай, ці там яшчэ шмат хто працуе з дзеткамі маленькімі і добра гэта робіць. Я блага. Вось. І ўсё, у жніўні будуць фарміравацца групы, калі я зразумею, што мне можна будзе гэта рабіць. І з верасня мы пачнем раз на месяц сустракацца ў нацыянальным мастацкім. Галоўны плюс гэтага праекта, што бацькам можна з дзеткамі, таму часам на першую экскурсію дзеткі прыходзяць не па сваёй волі. Таму музей атрымае, ў прынцыпе, не адзін, а 2 ці нават 3 квіткі і гэтак далей з кожнага удзельніка. І кожны месяц, і гэта насамрэч гэта 1000 квіткоў за сезон, атрымліваюцца 1000 квіткоў. Што ж, бачу, што яшчэ ты, як гэта сказаць, трымаешся аптымістычна. Вось не вельмі бачна па цябе, што ты сумуеш па музейных памяшканняў, не ў апошнюю чаргу, таму што ўсё ж такі гэтая сувязь не страчаная, і ты як працягваеш заставацца цяпер ужо знешняй, але ўсё ж такі часткай гэтай музейнай сістэмы беларускай, таго, што адбываецца навокал Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. Мне асабіста было шкада. Дарэчы, прыйшоў яшчэ адзін каментар. Табе дзякуюць за беларускую мову. Дзяўчына піша, што яна нават не ведала, што ты можаш даць інтэрв'ю па-беларуску. Я не ведаю чаму, вось, але тым не менш. Прыемна неверагодна, піша яна. Вось, на пытанне, ці шкада звальняцца з музея было, якое я прапусціў, мы адказалі самі сабой. Прабачце, Святлана Железнова, але адказ быў. І на гэтым мы мусім сканчаць. Я не ведаю, ці натхнілі мы каго-небудзь на тое, каб пайсці працаваць у музей, пайсці па слядах Мікіты Моніча, экскурсавода, стендапера і спікера па няволе, таму што экскурсавод не можа не быць спікерам, але, прынамсі, мне здаецца, калі хто-небудзь баяўся такой працы, вы цяпер бачыце, што гэта можа быць непасрэдна, можа быць не акадэмічна, можа быць па-сучаснаму. І такія людзі, як Мікіта Моніч, у прынцыпе, гэта ўсё сімвалізуюць і прасоўваюць у свет. Дзякуй, Мікіта. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй, што пагадзіўся. Дзякуй за пытанне. Чым магу. Вось. І Павел Свердлоў, працаваў пры мікрафоне на Еўрарадыё. Пачуемся з вамі на нашых наступных стрымах. Да пабачэння, сябры.